Пам-пам-пам. Відзік. Мы даглядзелі, гэта ўсё выйшла на Amazon Prime Video, дарэчы, я чамусьці думаў, што гэта на Netflixе, пэўна таму, што ўсе серыі адразу былі даступныя ў першы дзень, они выходзілі неяк адна за адной. Вось, і пэўна трэба падзякаваць Богу, можа, што гэта быў не Netflix, і таму мы атрымалі нешта такое добрае. Зразумела, што усім серыял не спадабаецца. Я чытаў меркаванні людзей, якія далёкія ад гульнявой сферы, ад гульняў, ад Fallout. Яны проста казалі, што гэта штосьці кшталту чужога свята, у якім ты нічога не разумееш, ты просто стаіш у кутку і такі: а што тут адбываецца ўвогуле? Што это за бред? Як гэта можа працаваць? Гэта ж нейкая наіўная дурасць. Не маглі ўехаць у вось гэты вайп, пэўна. Ну, ёсць жа нейкі вайп прыдуркаватасці у вось гэтым сусвеце Fallout, прынамсі, тым, якім яго мы бачым апошнія 10 плюс гадоў пад кіраўніцтвам Bethesda. Я думаю, мы можам абодва сказаць, што нам абоім, у прынцыпе, спадабалася тое, што мы пабачылі. Так. Ён мне зайшоў. У сярэдзіне сезона быў лёгкі там правісон. Ну, для мяне, але я зноў-такі, увесь час, які я глядзеў, я такі, тыпу, адкінь вось гэтую духату. Адкінь духату, просто паглядзі серыяльчык і это самае. Не сядзі з лупай, не вышуткавай, не шукай, што тут з чым не сходзіцца, яшчэ нешта, все, просто адпусці гэта все і глядзі і баўдзей. Ну, ўсё роўна, там, якраз эпізоды, там, недзе 5-6, там, дзе былі, шмат было канкрэтна пра мінулае, гуля, пра нешта, там нейкія там стасункі, і там пачалося шмат размоў, і я крыху пачаў гэта, няўжо яны зараз скоцяцца просто ад экшна, ад гэтых квестаў, прыколаў, скоцяцца проста вось у размовы. Але, дзякуй Богу, яны даволі хутенька там выправіліся. Тыпу, паказалі базу, паказалі аснову гэтага ўсяго замута, і ўсё, потым зноў пачалі гэты весь вырушняк. Так што нейкіх пытанняў. Канешне, тым, хто глядзеў, тым, хто, в сэнсе, тым, хто верыць і у існаванне толькі дзвюх, ну не дзвюх, там болей крыху, карацей, ізаметрычныя Fallout, это, конечно, этот серыял хутчэй за ўсё будзе ім это сам, як сярпом па адным месцы. Хутчэй за ўсё. А нам заляцеў, будь здароў. Што я там хацеў? Слухай, я нават пазначыў, спойлеры ж будуць у нас. Ну так, са спойлерамі. Со спойлерами. Там нас попросили отзначить эти моменты. Отзначаем. Что тут будет спойлеры. Да и хутчэй за все далей, ну, недзе там заходзьце потым. Есть некалькі моментаў, якія мяне прям здзівілі мяне. Як бы не самы важны, але мне чамусьці мяне здзівіў, ну, тэмп, там шмат што такіх такого адбываецца, што рэзка змяняецца і сітуацыя, і мне гэта падабалася. Яны такі прыдуркаваты, жук, так усё. Там мне спадабаўся момент, калі страла заляцела ў шыю гэтаму хлопцу. Ты, можа, не памятаеш, ну гэта было так нечакана, і ён стаіць гэты другі зброеносец, ён накіраваў на іх пісталет 10-миллиметровый на гусі і на это самое, на Максимуса, і рэзкам залетае страла, я так, типа, я так усё так недарэчна, вау, што адбылося такі, типа. І вельмі здзівіў мяне момант, як калены ўсе пачалі распранацца у сховішчы нумар 4, калі ў іх там сетка была, і яны пачалі распранацца, я... Типа, сур'ёзна, вы гэта паказваеце? Гэта сховішча ўвогуле, но такое, ну, адно з, як мне падаецца, такіх упрыгожванняў гэтага серыяла, таму што, у прынцыпе, усе сховішчы у Fallout, у іх ёсць нейкая такая разынка, за якую ён трымаецца, і тое, як ты спачатку разам з Люсі думаеш, што тут нейкія вар'яты, вось пашлі раздзявацца, нешта нейкія абрады, кроў, потым ты глядзіш, як там нараджаюць нейкіх страшных монстраў гэтых падводных, такі, ты нейкія эксперыменты робяцца, калі яна просто
ну вылівае некую кіслату гэтаму ахоўніку, а потым разумее, што ўсё не так Нормальный як ён чел. думаў. Блин, мне соромно перед ім, что я это зрабіла. Ну так. І калі Максімус таксама падумаў у гэтым сховішчы, што Люсі там спрабуюць, ну яе ж там за ўсё гэта вырашылі нейкім чынам Так. Ты покарать, покаранне просто ідзі ад нас. Вось твае прадукты Ну, вось сыходзь. прадукты там на доўгі час можаш ісці. І І гэты- гэта Максімус пачынаю ўсіх хваліць. ну такая ну карацей гэта было весела, і вось такое шапіто з элементамі чорнай Ну. камедыі, і прытым у дэкарацыях вось гэтага фалаўта, і прытым з Так. такімі флэшбэкамі ў мінулае, дзе яны па сутнасці перапісвалі ўсё ж такі нейкі орыджын і канон, ну Там не ўсё перапісвалі. Там у тым прыкол, што гэта не перапіска. Дапаўнялі? Гэта як бы ва ўсіх орыджынах так названай Fallout Бібліі южу. Біблія Мгм. Fallout это типа усе нататкі, што былі звязаны з распрацоўкай першай гульняў і што не ўвайшлі ў гульню, але яны ёсць, як бы гэта Мгм. лічыцца Fallout Bible. Карацей, наколькі я ведаю, нідзе няма інфармацыі пра тое ж, хто канкрэтна першы нанёс удар. Мгм. То бок тыпу гаворыцца, што нібыта гэта зрабілі кітайцы, але вось канкрэтна, што вось 100% так і было. Ну таму што гэта- так не ведаем, то есть, таму то што бок- гэта па звестках аднаго з бакоў гэта зрабілі Так, кітайцы. так, і мы так, я калі там рабіў это свой агляд Fallout на канале Рудзі, я так там і гаварыў, што мы ўсё ведаем толькі з пункту гледжання людзей, якія ўжо жывуць праз 200 гадоў, умоўна, пасля таго, як усё адбылося. То бок мы можам толькі даведацца з тых, ну, з таго, што перад намі, ты кнігі, там нейкія нататкі, яшчэ нешта. То бок нідзе няма канкрэтнай інфармацыі, што вось там Люсі сын нейкі на такім-то караблі прыляцеў самалёце і першы скінуў бомбу. А наколькі хутка ты зразумеў, што гуль і вось гэты каўбой з дзяўчынкай з самага пачатку это адзін той же чалавек. Ну дакладней, што гэта волтбой. Не, да я ведаў, я неяк просто некуль. Так? Што гэта Волтбой? В сэнсе, Ну. што гэта што ён палец не адразу. Я даже не адразу зразумеў пра гэта. Пакажы свой палец, Мгм. типа пакажы свой палец першай серыі, калі памятаю, які палец. Ну типа пакажы свой этой фірмовы палец. А Мгм. потым быў момант, там паказваюць, як ідуць здымкі кіно, і ён Мгм. там зарабіў такі рэчы, он пальцам падняў вось так капялюш каўбойскі. Я думаю, можа гэта мелася на ўвазе, што гэта яго каронная нейкая будзе Мгм. рэч, што ён пальцам так вот падымае капялюш. А толькі потым для мяне дайшло, што каронны палец гэта вось гэты быў вялікі палец, пакажы. Не адразу далёка, не адразу нешта мне дайшло, што гэта ён. Ну так, і у мяне яшчэ ёсць пытаннечка, вось мы калі пра канон гэты кажам, Мгм. і пра вось што па сутнасці робіцца выснова, што гэта Волтек пачаў вайну, таму што Зноў-такі нам пра гэта не гавораць. Яны як бы гавораць, што было бы няблага, мы можам гэта зрабіць, мы можам гэта самі скіраваць, але ж яны не Ну, не так, гавораць, пакуль яны што з зрабілі. усёй той інфы, якая ў нас ёсць на руках без Так, ніякіх ага. дагадак, то выглядае на тое, што гэта Волтек распачалі. Так, выглядае на тое, так. І мяне так, што якая завога? Не, ўсё правильно, то бок мы нас падводзіць на гэтую думку, але гэта ж яшчэ не значыць, што гэта так і ёсць. Яны могуць цалкам другі сезон перакруціць так, што і гэта не Ну, так. яны. І мы ўсе такія зноў чорт, мы думалі, што яны такія хреновыя, аказваецца, яны не такія ўжо хреновыя. Ну Ну, так, ўсё, што тут будзе. дакладна нельга аперировать вось гэтым чорным і белым, што яно Мгм. толькі так ці толькі інакш. Але яны, канешне, хацелі. Хацелі, і я вось тут не зусім зразумеў іх матывацыю, таму што Мгм. там калі ідзе гаворка пра ўсё гэта, вось гэта зборышча ўсіх гэтых капіталістаў, якія там нейкія крупныя фірмы, якія існуюць дзеля таго, каб зарабляць грошы, яны дамаўляюцца пра тое, каб знішчыць усё чалавецтва. Каб Мгм. засталося некалькі проста анклаваў гэтага чалавецтва, якія былі пад іх кіраўніцтвам. І я не зусім зразумеў вось гэтай матывацыі, таму што па сутнасці у таго ж Волтек ва ўсіх гэтых людзей павінна быць матывацыя, каб
працягваць зарабляць, падтрымліваць гэты ўзровень пагрозы, страха перад Кітаем, перад ядзернай вайной. Гэта як-то пазітыўна ўплывала на продажы гэтых усіх сховішчаў, бункераў, на ўсей гэтай прадукцыі, якая вырасла на вось гэтым страху перад апакаліпсісам. А зрабіць гэты апакаліпсіс і з іх пункту гледжання гэта Трымай думку, у мяне Аля зноў бесіцца, пачакай. Так, гаварыце. І нібыта галоўнае для іх гэта зарабляць грошы, падтрымліваць гэты страх перад ядзернай вайной, каб прадаваць больш сваіх нейкіх там тавараў, але яны хочуць стаць сапраўднай манаполіяй, а дзеля гэтага трэба знішчыць усё. Трэба па сутнасці тое, што падкармлівала іх бізнес, павінна адбыцца, пасля чаго іх бізнес, ну па сутнасці перастане быць прыбытковым. З пункту гледжання, як мне падаецца, капіталіста, гэта нейкая такая вельмі слабая матывацыя. Я з тобой згодны. Вось гэта таксама я услухваўся і нібыта ўвесь час выслізвае з рук галоўнае, ну тыпу, навошта вы гэта робіце? Зараз, пакуль ты гаварыў, у меня з'явілася думка, можа яны разумелі, што у любым выпадку нешта будзе. І гэта быў такі шлях, якім яны, ну тыпу, найлепшы выхад гэта, ну, так зарабіць і як бы ну зрабіўшы сваімі рукамі, яны могуць тыпу самы такі кіравана працей гэта не кіравана неяк прайсці праз ўсё гэта, ну імаверна, но але я з тобой згодны, што агулам яно неяк крыху дзіўнавата выглядае, што калі капіталісты хочуць знішчыць свой асноўны капітал, гэта людзей, ну тыпу, ну неяк там зразумела, гэта жонка Барб, здаецца, гэтага Гуля. Яна, вось я тут асабліва гэта выпісаў, калі яна кажа, ядзерная падзея была б трагедыяй, але таксама і магчымасцю. Магчыма, гэта найвялікая магчымасць у гісторыі, таму што калі мы застанемся адзінымі, не застанецца з кім змагацца. Сапраўдная манаполія. Гэта наш шанец зрабіць вайну са старэлай, Таму што ў нашай цяперашняй канфігурацыі грамадства, якая сфармавалася без наўмыснага кіраўніцтва, у нас ёсць трэнні, у нас ёсць канфлікты, у нас ёсць вайна, і вайна ніколі не мяняецца. То бок зразумела, што яна пра гэта ўсё гавора не з пункту гледжання там капіталізма і прыбытку, яна павернутая на тым, каб знішчыць свет і пабудаваць нейкі новы свет, дзе можна зрабіць свет без вайны. Ніколі такога не было, ніколі не было такіх думак, і ніхто ніколі не думаў, што вось зараз я зараблю усіх шчаслівымі. І ў мяне толькі адна прэтэнзія, што ўсе астатнія, колькі там іх 10 толстасумаў, яны такі, ну, нармалёвая ідэя, ну, колі нам знішчыць усю планету, увесь бізнес дзеля таго, каб просто нейкую такую утапічнай фантазіі рэалізаваць. Зразумела, што гэта серыял, і зразумела, што гэта можа ў другім сезоне неяк па-іншаму раскрыцца і нам удакладняць усё ж такі, як гэта ўсё працавала, але мне падалося, што гэта такое даволі самая такі слабая частка, слізкая так частка, на якой будуецца новы канон, так скажем. Ну, ці нешта услізнула ад нас, так што калі вы, наш паважаныя гледачы, слухачы, нешта зразумелі лепш за нас і нешта, может, пішыце ў каментарях, мы з задавальненнем прачытаем і падсумуем нейкія ідэі ў наступны раз. Так, і я яшчэ хочу зазначыць, што просто столькі цікавых персанажаў сюды ўвялі ў гэтым серыяле. Я з нецярпеннем буду чакаць другого сезона, таму што хочацца паглядзець, што і з Тадеусам сталася, таму што я так зразумеў, што яго зрабілі гулем, дзякуючы нейкаму вось этому эліксіру. Прытым там ужо ёсць шмат розных фанацкіх тэорый, што вось гэта эліксір нейкага там прафесара, які фігурыраваў канкрэтна, так. Фігурыраваў у адной з гульняў, і што ён вось табе дорыць бяссмерце, але ў той жа момант ён вось робіць сябе такое бяссмерце з
з Мгм. прышпілам Да, там же просто спецыяльным. там весь прыкалдэс лора, хто не ведае, што нельга зарабіцца гулем, што гулем робіцца толькі праз радыяцыю, што гэта конечно гэта не это штучны, але гэта натуральны працэс праз натуральную радыяцыю. Вось, а тыпу што зарабіцца гулем праз эліксір нібыта не можа, то бок хутчэй за ўсё ён просто стане не столькі гулем, столькі хутчэй нейкай новай істотай імаверна. Так што паглядзім, што ён пераўтварыцца. Ну так, яшчэ класны момант увогуле ўвесь гэты на радыёстанцыі, куды ён прыйшоў, каб Так. вызваць дапамогу братэрства сталі, каб перадаць гэтую галаву. І калі ён з гэтым з вядучым гэтай радыёстанцыі размаўляе, гэта І той ставіць яму гэты цудоўную музыку такі, ну, мяне не разумее зараз гэту музыку. Так, да, мы там вялікія капканы, у якіх усе прыходзяць тыя прышлыя людзі, якія ідуць яго забіць за ягоную музыку. Так. Гэта асабліва прыемна. Ну і зразумела, що як Тадыус просто усю абойму, ці што з чаго ён там страляе, так. выпускае і ні аднаго не трапляе. Ну гэта тыпу банальна непракачаны хлопец. Так, Ён настолькі адсылка да гульні про тое, што ён просто не патрапіў у ВАЦ, у него нізкі ўзровень процент гэтага патраплення. Дарэчы, там адбываецца цікавая сцэна, мне вельмі яна мяне так мастацкі ўразіла, ну і пра гумар. Это падаецца там крыху пазней Гусі і Люсі, Гусі і гэты Максімус, яны там цалуюцца, так? А, да, так, гэты момант І там увогуле. момант, і Просто- запускаецца камера, і там у іх у руках галовы, і яны таксама цалуюцца, гэта адрэзаныя. Такі, Блін, такое, гэта кайф, конечно. гэта вельмі. Вось мне карацей спадабалася, як яны так даволі трапна і нічога не саромеючыся падайшлі да вось гэтага серыяла, да яго стварэння і далі такую добрую чорную, месцамі вельмі чорную камедыю, якую прыемна паглядзець. Вось такой мы Хутчэй за ўсё, там не было ў іх чалавека, які бы рэзаў жарты, ведаеш, ты прыйшла, ну гэта не паліткарэктна, гэта не трэба, гэта крывя, і ўсё павыразалі бы і засталася бы нейкая нудзяціна. А так там усё давай, все хто прыдумаў жарты, записывайте, давайте. Так, это, конечно, за это самае пытанне ж трэба падняць можна хуценька, просто хто не зразумеў, ёсць адно з асноўных пытанняў лоравых супярэчнасцяў наконт Шэйді Сэнс, гэта сталіца Новай Каліфарнійскай рэспублікі. Праблема ў тым, што у сховішчы падаецца нумар 4 на дошцы намаляваны ядерны выбух, напісана 2277 год, падаецца Шэйді Сэнс тыпу ядерны выбух. Ось, і праз што у той ж самае сховішча нумар 4 прыйшло шмат людзей адтуль, і там яны ж пасяліліся. І праблема лоравая ў тым, што выбуха ядерна ў Шэйді Сэнс у 2277 годзе па лору гульні не было. Вось. І тыпу у гульні яшчэ у наступных гульнях, у тым же самым падаецца Нью-Вегасе, гэта ж ён пазней за падзеі серыяла, раней, не серыяла, за раней за падзеі серыяла, пазней за 2277, у якім тыпу па серыяле бы адбыўся выбух, пра гэта ні слова не гаворыцца. Тыпу, а гэта Шэйді Сэнс, гэта сталіца НКР, і каб яна была знішчана ядерным выбухам, пра гэта ўжо павінна было быць вядома. То бок яно неяк не сходзіцца. Ці мелася на ўвазе, што ў 2277 годзе у Шэйді Сэнс адбылася нейкая падзея важная. То бок, імаверна, не выбух, а нешта там можа быць, пішуць такія, можа быць, перайшла улада ад там кагосьці да каго, можа там якое-нибудь паўстанне. Ну, карацей, пакуль дакладна не сказалі пра гэты выбух. Карацей, вось у гэтым ёсць асноўная такая супярэчнасць лоравая. Яшчэ па лоравым пытанні быў Прыдвен, гэта вялікі дырыжабль братэрства сталі. Ну, гэта не столькі лоравае, колькі гаворача пра што толькі некалькі канцовак Fallout 4 можна тады лічыць кананічнымі. Бо гэты самы Прыдвен, гэта вялікі карабель братэрства сталі, яго паказваюць і ў трэйлеры, яго паказваюць і ў серыяле.
ён існуе, а у Fallout 4 ён у двух, падаецца, канцоўках за інстытуты за падземку ён выбухае. То бок тады кананічнымі будуць лічыцца толькі канцоўкі за братэрства сталі і за, я не памятаю, хто там другі, за мінітмэнаў. Вось, так што тут пытанне, ці яны ўсталявалі кананічнасць канцовак, ці гэта проста нейкая недарэчнасць адбылася з назвамі, таму што недзе ў нейкім там папярэдніх там ці відэа, ці нейкіх там артах па серыяле карабель меў іншую назву. І падаецца, ён называўся не Прыдвін, а вось чамусьці гэта назва Прыдвін потым з'явілася ў серыяле, так што імаверна мы ўвогуле ў прынцыпе маем справу проста з нейкай памылкай, але гэта памылка ўжо на экране. Так, што тычыцца ўсіх гэтых храналогіі, давай то там на вікі, прысвечанай Falloutу і ўсяму гэтаму таймлайну, падзеі серыяла яны адбываюцца ў 2296 годзе. Так. Падзенне Shady Sands яно пачынаецца у 2277 і дзесьці там сканчваецца у 2280. Калі вось, то бок Хэнк Маклін, Overseer of World 33, то бок гэты галоўны бацька Люцыі загадаў знішчыць горад. То бок сам выбух ён адбыўся пасля, не ў 2227 годзе. А Тод Говард ён патлумачыў хутка пасля таго, як пачаліся ўсе гэтыя непаразуменні, што ядзернае знішчэнне Shady Sands адбылося неўзабаве пасля падзей Нью-Вегас. То бок тая дата, якая была... Гэта проста пачатак нейкіх падзей, а сам выбух... Пачатак падзей, якія прывялі да выбуха, а выбух ужо зрабіўся пазней. Проста, што ў серыяле гэта так не патлумачылі. Там просто паказалі гэту карцінку і як бы народ узбудзіўся праз гэта, што напісана дата, месца і ядерны выбух. Як бы ўсе склалі 1+1, і іх склалася, што вось неяк так. Ну так. Ну і трэба адзначыць, што тут яшчэ ў твітары, дарэчы, Крыс Авілон, гэта сцэнарыст з другога Fallouta, калі я не памыляюся, у якім ён так, у другім і Fallout New Vegas ён прымаў удзел у яго стварэнні. Ён у твітары выказаўся наконт таго, што адбываецца ў серыяле. Ён яшчэ яго не даглядзеў, здаецца. Але з таго, што ён сказаў, ён, дарэчы, зараз у працэсе таго, што зараз са спойлерамі гэта ўсё пачынае апісваць, яму не спадабалася тое, што зрабілі з лорам. Ён лічыць, што гэта поўны бардак. Ён расчараваны пакуль што, пэўна, дакладна пакуль што, тым, што было, тым, што ён пабачыў у серыяле. Але з другога боку ёсць яшчэ такі распрацоўшчык, як Тимаці Кейн. Тимаці Кейн стваральнік увогуле у прынцыпе Fallouta. Это ён прыдумаў гэты сусвет. Это ён быў вядучым праграмістам на Fallout 1 у першым Fallout'е. Вось, ён таксама зрабіў сваё рэв'ю серыяла, і яму збольшага спадабалася. То бок ён задаволены таго, як экранізавалі Fallout. Ён высока ацаніў гэты серыял, таму што... Ось, стваральнік нармальны поцын. Сцэнарыст душніла, ўсё, разабраліся. Так, яму і дэкарацыі, і рэквізіт спадабаўся, ўсё, як гэта выглядае. Ён разумее, наколькі складана зрабіць праект, творчы праект, які б задаволіў усіх, і ён разумее, што заўсёды будуць недовольныя. Як бы ты што не рабіў, заўсёды знойдуцца людзі, якія будуць
якіх будзе палаць дупа ад таго, што вось не па канону вы там штосьці зрабілі ў каноне, гэта должно быць жоўтае, у вас тут яно зялёнае, карацей. Прычым што вы ты, хто паглядзеў, вам не спадабалася, гэта мы не абясцэньваем ваше меркаванне. Зразумела, што ён вам можа не спадабацца і ён можа быць сапраўды нейкім хреновым з пункту гледжання, не ведаю, там як-небудзь мастацкай ці адпаведнасці нейкай яшчэ нешта. Нам спадабалася. І мы пасмяяліся і нам павесяліліся. Слухай, дарэчы, пра фінал. Добрая зачэпка, мяне ж прям зачапіла, калі гуль як он там сказаў, я хочу нарэшце даецца, дзе моя чортава сям'я. Я такі, я захацеў адразу даецца, так сказал. Я хочу паглядзець. Яшчэ крыху пра Тимоти Кейна. Ён добра заўважыў, што вось гэта 3 розныя персанажы галоўныя, якія ўдзельнічаюць у серыяле. Максімус, Гуль, Люсі. Гэта тыпу 3 стыля таго, як геймеры будуць гэты Fallout праходзіць. Хтосьці бэд-эс, хтосьці наіўны жыхар бункера, які толькі вылез і там спрабуе зусім быць добрымі, але свет ён даволі складана. І дзякуючы гэтаму ён менавіта піша, што аўтарам серыяла ўдалося перадаць адчуванні, падобныя на сусвет Fallout, то бок не нейкія там канкрэтныя даты, нейкі лор, а вось гэтае адчуванне ад таго, як ты гуляеш, і гэта дастаткова складана зрабіць. Ён кажа, паверце мне, я ведаю, гэта дастаткова складана зрабіць, лёгка стварыць постапакаліптычны твор, які не будзе падобны на Fallout. Яно будзе альбо занадта сур'ёзным, альбо занадта простым. А ў гэтым выпадку вось гэта адчуванне ўдалося перадаць, і ў тым ліку, дзякуючы гэтаму адчуванню, гульні Fallout на Стиме, в прынцыпе, паўсюль. Да, давай паглядзім. Нас попросілі, каб мы паглядзелі это самае па онлайне. На што там паўплывала і што кінуўся народ гуляць. Так, а паўплывала, ў прынцыпе, чакана. Калі мы толькі глядзелі, мы дзесьці вось тут першыя дні, там, здаецца, нічога не змянілася, такі, пэўна, яшчэ не ўсе паспелі даглядзець. І гэта, ў прынцыпе, была праўда, таму што пасля, калі там трымалася на ўзроўні 18 000 у сярэднім колькасць гульцоў у Fallout 4, то цяпер там пікавага свайго значэнне дасягнула 164 000, амаль у 10 разоў болей, і трымаецца на ўзроўні 120-130 000 гульцоў штодзённа. І гэта яшчэ трэба дадаць, што выйшаў next-gen патч 25-га, падаецца, 26 ці 25. Карці ўжо выйшаў next-gen патч на Fallout 4, графоніі завезлі, моды адваліліся. Карацей, усе навічкі, якія толькі прыйшлі, пэўна, на волне хайпа, хвалі хайпа, якая тут адбылася, яны адразу пазнаёміліся з тым, што сабе ўяўляе Bethesda насамрэч, таму што яны выпусцілі патч, які зламаў усе моды, які асабліва нічога там добрага не дадаў, не нарабіў, але тыпу ўсіх гарыць ад гэтага дупа, таму што стала горш, чым было. Дзякуй вам вялікі, як там пінгвін, які ідзе на паклон. Так. Неяк так гэта працуе. І што тут яшчэ можна паглядзець? Пэўна, Нью-Вегас які-небудзь, у якога будзе, зразумела ж, не такія вялікія пікавыя паказчыкі. Все роўно глядзі. 34 000, гэта даволі шмат з пікавых. Гэта ўжо пайшлі знаўцы. Гэта ўжо знаўцы пайшлі. Нью-Вегас, зразумела, што ў Fallout 4 пайшлі і новыя, і старыя, і ўсе пайшлі. А ў Нью-Вегас ўжо нейкія такія карыфеі закарэнелыя. Я, дарэчы, пашоў таксама ў Нью-Вегас, таму што там... Таму што ты дзед. Так, канешне, ты яшчэ пайшоў. Там цікавей, там музычка нейкая такая больш... аўтэнтычная. Не ведаю, яна мне проста, пэўна, запомнілася к этому уцятку. Паглядзіш, што Shelter яшчэ паглядзі цікава, і Fallout 76. Fallout Shelter. Таму што кажуць, што Shelter там нешта 8-6-7 тысяч сваіх мае. Пэўна, для яго няблага. А 76
Ну шэлтер яшчэ больш яны простымі часцей гуляюць праз мабілу таму праз телефон і Android конечно іншая статыстыка. Магчыма, ва всялякім разе Bethesda хутчэй за ўсё сабрала такую добрую касу, незвычайны ўздым, так. 100%. На ўсім гэтым яшчэ і пэўна Amazon Prime ім так добра заплаціла за правы на серыял. Таму Што там я просто лічбы не бачу, мне якасць тут упала, я не бачу лічбы. 73 тысячи ў піку у Fallout 76 і зараз прыкладна 51-52 тысячи. Гэта атрымліваецца 73 тысячи, яны атрымліваецца перабілі свой асабісты рэкорд. Так. Ну так бачыш, што робіцца. Шкада толькі, што Fallout 76 это такая лютая параша, але добра. Нічога ты выдаў. Сур'ёзна, гэта гаўно. Я не скажу табе так, потому что ёсць людзі, якія гавораць, я давно гуляў там один раз, я не ўспрымаю, у прынцыпе, але не простое, што она нейкая, просто я калі кажу, што гульня там эмо или ці яна там сеткава, я адразу не все, гэта не для мяне. Вось таму я нават не заходжу, але я ведаю, што яна моцна адрозніваецца зараз ад той, якой яна была па рэлізе. Типу, што яна вельмі вартая насамрэч. З таго, што я бачыў, я заходзіў на некалькі стрымоў Fallout 76 і там скардзіліся на тое, што яна выглядае горш, чым на рэлізе. Што яны нешта нарабілі, і яна больш плоская, ніякіх ценяў, і нібыта анімацыі персанажаў сталі яшчэ горшыя. Ну, дакладней, на старце там персонажаў увогуле не было, там былі толькі роботы усялякія і тэрміналы, ад якіх ты атрымоўваў заданні. А вось калі дабавілі туды персонажаў, то яны нібыта выглядаюць горш, чым у Fallout 4. Ну, гэта тое, што я чуў, тое, што я бачыў. Таму сказаць не магу. Вось, тады зразумела. Ну, напэўна і ўсё. Статыстыку нас попросілі паглядзець, мы паглядзелі. Вось, так што можна падсумаваць, што, канешне, серыял выйшаў неблагі. Аматарам ізаметрыі глядзець не трэба, каб у вас не адбыўся адвал аднаго месца. Пярдэчны сырыступ адбудзецца, пукальная вена парвецца. Хлопцы, не трэба так. Не ў тым узросце ўжо знаходзімся. Так, гэта паглядзелі, статыстыка паказвае, што, конечно, народ пакінуўся. Да я нават у сябе гляджу, зноў-такі па тых самых сябрах. Ну, у мяне, канешне, сябры, гэта вельмі... Зараз я там просто дадаю з тым. Ну, чалавек, там дадаюцца людзі, я іх дадаю, мне не перашкаджае. Я гляджу часцейка, што людзі запускаюць, і, канешне, зараз Fallout шмат хто запускае. На ўздыме. Так, бачна, што людзі надоўга ці не уключаюць, просто панастальгіраваць, ці сапраўды там нешта перапрайсці, гэта ўжо інша. Я ўжо не сачу за людзямі, не гляджу, колькі ён там гадзіну ў гэтай гульнях сядзіць. Вось, але гляджу, што запускаюць. Так што, ў прынцыпе, статыстычка-то падмацоўваецца, што людзі сапраўды кінуліся глядзець і кінуліся гуляць. Статыстыку паглядзелі, в прынцыпе, то і ўсё. Другі сезон чакаем, калі ён будзе. Чорт яго ведае. Ці гаварылі, калі будзе? Ну, пэўна, мінімум. Ну, яго працягнулі дакладна, але не сказалі, калі там. Пакуль напішуць, пакуль здымуць, пакуль што будзе. Што мы чакаем, то я ўжо сказаў, перабіўшы цябе пра гуль, сказаў, я хачу даведацца, дзе моя чортава сям'я. Ну, так. І я скажу, я разам з ім хачу даведацца, дзе яны. І чаму яны, ну, і па логіцы ж павінны быць тады, атрымліваецца, у World 31, па логіцы. Ну, яна замарожаная так, а вось дзе яго дачка, невядома, таму што калі ты памятаеш, калі там узрыў здарыўся, яна была з ім і... Цікава, і куды ён бег, невядома ж. Нам паказвалі, што ён скочыў на каня разам з ёй і некуды паскочыў, а куды ён паскочыў, гэта, хутчэй за ўсё, нам ужо пакажуць у другім сезоне. І дзе ён згубіў дачку.